Шклоўшчына багатая на цікавых, крэатыўных і актыўных маладых людзей, якія жывуць не толькі ў горадзе, але і ў вёсках і аграгарадках. Герой нашага наступнага сюжэту Сергей Волкаў – узорны сем'янін, адказны прадстаўнік і проста прыемны малады чалавек, а яшчэ ён удзельнік абласнога конкурсу «Малады гаспадар», які праходзіць сёння ў Магілёве. Сергей Волкаў – 31-гадовы галава дружнай сям'і, якая жыве ў аграгарадку Еўдакімавічы Шклоўскага раёна. Яго сапраўднае мужчынскае шчасце і гонар – жонка Аксана і дачкі, старэйшая Дар'я і зусім яшчэ маленькая Хрысціна. Дзеля іх і стараецца, дзеля іх і імкнецца быць лепшым на свеце мужчынам, мужам і бацькам. З упэўненасцю можна сказаць, што яго хата – яго крэпасць, напоўненая сямейнай цеплынёй і утульнасцю, падтрымліваць якую дапамагае кот Мішка, бо, як вядома, без кота і жыццё не тое. У хатніх справах наш герой незаменны, бо стварыць камфортныя умовы для жыцця і адпачынку задача няпростая. Прыходзіцца і малатком папрацаваць, і нешта паправіць. Працуе наш суразмоўца ў закрытым акцыянерным таварыстве «Ніва», спецыялістам па фізкультуры і спорце. А яшчэ ён сакратар першаснай арганізацыі Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі і актывіст прафсаюзнай арганізацыі. Ды і наогул нашага суразмоўца можна з упэўненасцю назваць актывістам ва ўсім. Участвуем в круглогодичной спартакиаде среди сельских коллективов. То есть каждый месяц проводится какое-то одно соревнование, и потом по итогам года определяются лучшие хозяйства района. Играем в волейбол, футбол, собираемся в спортзале, общаемся. Также на стадионе тренируемся. Ну, в основном футбол, волейбол играем. Так. А с семьей? А с семьей прогулки на природу, шашлык, на рыбалку ходим с дочей иногда. Ну так вот. Рыбалка, дарэчы, адно з любімых захапленняў. Ёсць у скарбонцы асабістых дасягненняў Сергея удзел у адным з першых раённых конкурсаў «Уладар сяла». І вось новы конкурс «Малады гаспадар», да падрыхтоўкі да якога мужчына падышоў з усёй душой і адказнасцю. Будучыня за маладымі. А наш суразмоўца выдатны ў многім. Ён вядзе актыўны лад жыцця, з упэўненасцю уступае ў новы дзень, шануе тое, што мае, і будуе сваё уласнае шчасце адказнага работніка і маладога гаспадара.